Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сине Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, один и Божа, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, Сына Отца Спрадвечного, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, во лоне Девы Мати Духом Святым створенное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, со Словом Божьим истотно з'єднаное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, ся-либо наивысшейшего, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, доме Божий и брама неба, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, полымнеючее в огнище милости, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, справедливости и любови скарбница, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, добрыни и любови полное, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, всіх цнота в глибиня бездонная, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, всялякой хвалы наидостойнейшее, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, владар изъеднання всіх серцев, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, у яким усе скарбы мудрости и умелости, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, у яким уся полнота божства, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, уподобание Отца Небесного, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, с полноты якого мы все отримали, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, прага от вечных вышиняв, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, терпливое и великой милосердности, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, щедрое для всех, кто до Тебя звертается, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, криниця життя и святости, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, умилостивление за грехи наши, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, наполненное зневагами, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, злочинствами нашими измученное, змилуйся над нами.
Сердца Иисуса, послухмяное ажно до смерти, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, дида и пробитое, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, криниця всялякого сутяшення, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, життя и воскрешение наше, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, супокой и поеднание наше, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, живая хвяра за грехи наши, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, збавление тых, кто на Тебе сподяется, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, надея тых, кто у Тебе помирает, змилуйся над нами. Сердца Иисуса, радость усіх святых, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Єзу тихий, покорный сердцам, учини сердце наше до Твоего подобными. Молимся, всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и хвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у имя Сына Своего Иисуса Христа, яки с Тобою живей владарец на веки вечные. Аминь. О Єзу, наимилейший откупитель роду людского, глянь на тих, кто покорно схиляется до подножия Твоего алтара. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму. Кабы ще боль з'єднатися з Тобою, многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе. Погарджаючи заповедями Твоими, змилуйся над одними и другими, о Єзу наиласковейший. И притули усіх до святого сердца Своего, владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступили от Тебя, ли и сынам марнотравным, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково ці празня згоду одлучився от Тебе. Приведи їх до пристанку правди и единства веры, каб хутко настала одна овчарня, один пастырь. Одари костел Твой беспечной свободою, дай усім народам супокой и згоду, учини, каб на всей земле от краю до краю один узносился голос. Хвала Божьему сердцу, раз якое пришло для нас збавление, Ему хвала и пошана на веки вечные. Аминь. Помолимся. Таємницю сакрамента узгадаймо щиро всіх, тратить от старої права, Божа моли запомни, що нам розум не тлумачить. Святло веры принеси, Богу вечному Тройце, благословление, хвала
Помолимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые Твои миссии Твои по тела и крови, каб мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живеш и владариш на веки вечные. Amen. Хай буде Бог прославлений, хай славиться ім'я Його святое, хай буде прославлений Єс Христос, собраний Бог і чоловік собраний, Хай буде звеличано ім'я Христова, хай буде прославлена найсвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена найдорожейшая кровь Иисуса, хай буде возвеличен Иисус Христос о найсвятейшем сакраменте, хай буде прославлений Дух Святый Сутяжитель, хай буде ушанована найсвятейшая Панна Мария, хай буде ушанована Яе святое и беззаганное зачатие, хай буде ушанована полное хвалы Яе у неба взятие, хай буде ушанована имя Марии Панны и Мати, хай буде ушанованы святый Юса, Яе прачистый обранник, хай славится Бог у своих анёлов и у всех святых. Амен. Будь завсёды похвалений, всеми нами прославленый, найсвятейший
Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Падчас гэтай святой мшы молімся за парафіян. Сёння святы касцёл каталіцкі адзначае урачыстасць нараджэння святого Яна Хрысціцеля. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць эту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле всю покой Людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на сябе грахи свету, змилуйся над нами, які бяреш на сябе грахи свету, прими моленье нашее, які сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо толькі Ти святий, толькі Ти наш Пан, толькі Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Добрый Боже, Ты послал святого Яна Хрестителя, каб подрыхтовал Твой люд до прийстя Христа Пана. Одари Твой костел радостью Святым Духу и накируй души всех верников на шлях збавления и супокою. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги пророка Исаии. «Слухайте меня, выспы, прислухайтеся вы, далекие народы. Пан покликав мене з улоння маті, знутра я назвав моє ім'я. Зробив вусны моє, як вострий меч, сховав мене в тіні своєї руки, зробив мене вибраною страной, сховав мене в своїм колчані і сказав мені: ти слуга мой, Ізраїль, у тобі я прославлюся,
А я адказаў, дарэмна я намагаўся, марна і на пустое траціў сваю сілу, але закон мой у пана, і ўзнагарода моя у Бога майго. А цяпер кажа пан, які стварыў мяне ўжо ад улоння маці з слугой сваім, каб вярнуў для яго Якуба. І сабраў для яго Ізраіль, і я праславіўся ў вачах пана, а мой Бог стаў маёю сілаю. Ён сказаў, таго мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў патомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраіля. Я зраблю цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула аж да краю зямлі. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Славлю Тебе, Пане, бо я судно нас створений. Славлю Тебе, Пане, бо я судно нас створений. Пані, Ти випробував мене і познав. Ти відаєш, коли я саджуся і встаю. Здалек розумієш мої думки, ці йдуть і відпочиваю, Ти со мною. І все мої шляхи відомі я Тобі. Славлю Тебе, Пане, бо я судно нас створений, бо Ти створив моє нутро і виткав мені в лоні моєї молоді. Славлю Тебе, бо я судно створений, дивосні справи Твої. Славлю Тебе, Пане, бо я судно створений, Ти добре відаєш мою душу, не були сховані від Тебе мої кості, коли в таємниці мене створали, я сотканий був у глибині землі. Славлю Тебе, Пане, бо я судно створений. Читание книги Деяв апостолов. У тыя дні Павел сказаў, Бог прызначыў айцам нашим Давіда каралём, пра якога і сказаў, засведчыўшы, я знайшоў Давіда, сына Єсея, мужа па сэрцу майму, які выканае ўсе жаданні мае. З ягонага патомства, паводле абяцання, Бог вывеў для Ізраіля збаўцу Езуса. Перед ягоным прысцем я прапаведаваў хрост пакаяння ўсяму ізраільскаму народу. Пад канец сваёй дзейнасці Ян сказаў, я не з'яўляюся тым, кім вы лічыце мяне, але вось за мною ідзе той, каму я не варты развязаць сандалі на нагах. Браты, сыны роду Абрагама і тыя з вас, хто баіцца Бога, нам паслана слова збаўлення гэтага. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя. Ти, дитятка, пророком найвищішого будеш названа, бо пойдеш перед Паном подрихтовать шляхи Йому. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. З Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Табе, Пане. Альжбеце надышоў час нарадзіць, і яна нарадзіла сына. І пачулі суседзі і сваякі яе, што Пан праявіў да яе такую вялікую міласэрнасць, і радаваліся разам з ёю.
На 8-й дзень прыйшлі абразаць дзіця і хацелі назваць яго імем бацькі ягонага Захарыем. Але маці ягоная сказала ў адказ: «Не, але будзе названа Янам». І сказалі ёй, што няма нікога з сям'і яе, каб называлі такім імем. І пыталіся на мігах у бацькі ягонага, каб як бы хацеў назваць яго. Ён папрасіў таблічку і напісаў «Ян» імя яго. І ўсе здзівіліся. У гэты момант адразу адкрыліся вусны ягоныя і развязаўся язык ягоны. І ён загаварыў, праслаўляючы Бога. Усіх іхніх суседзяў ахапіў страх. І расказвалі яны пра ўсё гэта па ўсёй горнай краіне Юдэі. Усе, хто чуў, разважалі пра ўсё гэта ў сэрцах сваіх і казалі, што ж гэта будзе за дзіця, бо рука Пана была з ім. А дзіця расло і ўзмацнялася духам, і заставалася на пустыні да дня з'яўлення свайго перад Ізраілем. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, для мяне гэта сённяшняе свята асаблівае. Чаму асаблівае? Я калісьці быў 15 гадоў пробаршчам у парафіі святога Яна Хрысціцеля ў Мінску, на Серебранцы, мікрараён Серебранка. Будаваў капліцу святого Яна Хрысціцеля. Так як у нас Маткі Божай перад уваходам прыгожае пано ёсць такое зроблена. Так там перад уваходам у капліцу ёсць такое самае прыгожае пано святого Яна Хрысціцеля. Прыгожае з мазаікі зробленае. Гэтая парафія для мяне, вось і для Мінска таксама, гэтая парафія мела асабліва вялікае значэнне. Это быў першы касцёл пасля чырвонага касцёла. Першая парафія, дзе была збудавана капліца, дзе распачалося будаўніцтва касцёла. Это было за апошнія 100 гадоў. У Мінску не будаваліся касцёлы. Вы ведаеце, якая ўлада была, руйнаваліся касцёлы. Столькі было касцёлаў зруйнавана ў гэтым горадзе. В гэтым горадзе было около 10 касцёлаў, у старым горадзе толькі, там амаль усе касцёлы былі. Это быў вельмі каталіцкі горад. Біскуп Лазінскі, калісьці святой памяці, слуга Божы. Ён быў біскупам мінскім, калі ў 17 годзе пастаўленым. Потом хутка вымушаны быў уцякаць. І калі абразавалася ўжо Польша, тут на гэтых землях ён пераехаў у Новагрудак. Ён вельмі шкадаваў, гаварыў, што вельмі каталіцкі горад, Мінск, Міншчына, там было шмат касцёлаў. Там было вельмі шмат касцёлаў. Потом лёс кінуў таксама у іншую парафію, але паралельна гэта было ў Мінску і Раўбічах. То хоць там быў касцёл пад назвай святога Мацвея, евангеліста. Але там была капліца ў доўгія часы святога Яна Хрысціцеля на могілках. Людзі у дзень Яна Хрысціцеля наведвалі могілкі, яны не зналі, чаго яны наведваюць. Тая капліца была адкрыта ў 1910 годзе, бо касцёл быў перароблены на праваслаўную царкву. Вось, а капліца была нова збудаваная, людзей там шмат было, шмат католікаў. І яны хадзілі вось на Яна Хрысціцеля заўсёды туды, на гэтыя могілкі. Ужо калі пазней мы прыехалі, там распачалася новая каталіцкая парафія, людзі заўсёды хадзілі на могілкі і адзначалі свята святога Яна Хрысціцеля. Адзначалі, яны нават не ведалі, чаго яны ідуць у гэты дзень 24 числа, але хадзілі туды. Таксама у многіх іншых краін, у многіх іншых мясцінах, у нас у Беларусі гэта адбывалася. Людзі прыходзілі ў дзень свята парафіяльнага таго ці іншага храма, які ўжо быў збураны, знішчаны, але прыходзілі, эта традыцыя аставалася, перадавалася з пакалення ў пакаленне. Перадавалася, каб чалавек ушанаваў Бога, чалавек помніў, у яго сэрцы была заўсёды туга па Богу.
хоць выбівалася з сэрца адносіны з Богам у чалавека, але ў чалавеку заўсёды заставалася туга па Богу. Бо што будзе чалавек без Бога, калі мы паразважаем хоць трохи? Застаецца пустата. Пустата матэрыяльная, незапоўненая пустата. Дарагія браты і сёстры, застаецца папросту абалочка чалавека, які не ведае, куды кінуцца без Бога. Вось гэта самае такое жудаснае, што можа быць для чалавека. Сённяшні свет менавіта гэтага жадае. Не толькі там свет, мы гаворым, бездухоўны. Увесь свет, дарагія браты, бездухоўны. І тут, і там, і на ўсходзе, і на заходзе, і на поўдню, і на поўначы. Свет аж гарыць ад сваей бездухоўнасці, разгубленасці, знішчэння такога духоўнага. А пры гэтым нішчыць усё духоўнае, нішчыць Бога ў чалавеку, нішчыць Бога ў сем'ях, нішчыць Бога ў супольнасці. І гэта нішчыцца праз не толькі знішчэння храмаў, як у нас было асаблівым чынам у Беларусі такое, але гэта было ва ўсім былым Савецкім Саюзе. Гэта знішчэнне храмаў, але знішчэнне з храмам знішчэнне святарства. Гэта было першая мэта, каб забыліся. Таксама калісьці ў Ізраілі, дарагія браты і сёстры, знішчалася ўсё, знішчалася думка нават пра Бога, замянялася думка пра Бога чымсьці інным. Былі хоць лідары духоўныя, але гэтыя лідары вялі чалавецтва да зусім другога. Патрэбна было ачышчэнне. Я узгадаў, што тут знішчаецца, але, на маю думку, яно не настолькі знішчаецца, але больш ачышчаецца. Свет хоча знайсці Бога, але свет знойдзе Бога праз ачышчэнне хрысціянаў, праз ачышчэнне касцёла. Павінен быць ачышчаны касцёл. Христос неаднаразова гаварыў, што будуць, як настаўніка пераследавалі, так і вучняў будуць пераследаваць. Вучень не вышэйшы за настаўніка. Усё будзе, як кажуць, ачышчана як золата. Як золата ачышчаецца на агню, так і павінна душа кожнага з нас, усё чалавецтва будзе ачышчана. І грамадства будзе ачышчана, супольнасць хрысціянская павінна быць ачышчана. Бо мы таксама не ўбачым Бога да той пары, пакуль наша душа не будзе ачышчана. І мы ведаем, што гэты час не толькі тут, на зямлі, але гэты час прадаўжаецца ў вечнасці, у чысцу, дзе ачышчаецца душа, каб убачыць Бога. Каб прыблізіцца да Бога, супольнасць хрысціянская павінна ачышчацца, бо нішто святое, не святое, прабачце, нішто не святое не можа наблізіцца да Бога. Поэтому прыход, калі мы звернем увагу на прыход Езуса Хрыста, нішто не святое не можа прыблізіцца да Бога. Ян Хрысціцель быў тым, хто ачышчаў Ізраіль, ачышчаў людзей. Ачышчаў ад чаго? Мы бачым, што прыходзілі да яго, спавядалі грахі свае і прынімалі хрост, абмыццё. Гэта быў для іх не толькі сакрамент хросту, можа, прадвер'е такое сакрамента хросту, але таксама было прадвер'е сакраменту споведзі, сакраменту пакаяння, ачышчэння такое было, сакраменту бежмавання, то есть узмацнення ў веры, дарагія браты і сёстры. І яны бачылі Хрыста, бачылі цела Хрыста. Для іх не трэба было Эўхарыстыя, бо Христос сказаў: «Я сапраўдны хлеб, які зышоў з неба, не такі, які елі вашыя айцы і памерлі. Я той сапраўдны хлеб». І бачым прысутнасць Божая, бо Эўхарыстыя – гэта прысутнасць матэрыяльная Божая тут на зямлі. Святы Ян Хрысціцель
падрыхтаваў, тых выбраных падрыхтаваў да таго, каб убачылі Хрыста. Ён паказаў яго для таго, каб пазналі Хрыста. І бачым, як гэты свет успрыняў. Былі людзі, якія прынялі Хрыста, прынялі ў сваё сэрца, але свет у большасці знішчаў. Знішчаў яго вучэнне, мяркуючы, што знішчыць Бога. І мімаволі мы чытаем тую прытчу пра вінаградараў, якія працавалі, якія меркавалі. Вось мы знішчылі слугаў, вось мы знішчылі прарокаў, а зараз сын прыйшоў, мы яго знішчым. І такое ўражанне, што забыліся, што прыйдзе гаспадар, якога яны знішчыць не могуць, да якога яны нават доступа не маюць. То есть яны ведалі пра існаванне Бога, гаспадара, і мы ведаем, і чалавецтва ведаем, нішчачы касцёл, нішчачы ўсё, што ёсць дзелам Божым, ведаеш, што прыйдзе час Бога. І гэты час наступіць для кожнага з нас. У кожную хвіліну можа наступіць, і тут Божая справядлівасць, што ён зробіць з гэтымі злодзеямі, як пытаюцца ў Езуса Хрыста, калі слухаюць гэтую прытчу. Загубіць іх, гэтых марадзёраў, загубіць гэтых разбойнікаў, знішчыць гэтых разбойнікаў. А гэтаму, дарагія браты і сёстры, для нас, хрысціянаў, гэта такое не то што натхненне, але гэта хвіліна, каб мы паразважалі, што ўсё можа быць у гэтым свеце навокал нас. Можа быць буры, можа быць, што хочаце, але калі мы захаваем у сябе фундамент Езуса Хрыста, нам гэта ўсё не страшна. Вся гэта непагадзь, ўсё гэта небеспячэнства, ўсё гэтыя страхі гэтага свету нам не страшна. Дарагія браты і сёстры, няхай святы Ян Хрысціцель, якога мы сёння ўспамінаем, якога мы ушаноўваем у сённяшні дзень асаблівым чынам, дапаможа нам лепей і глыбей зразумець нашае жыццё, нашу штодзённасць, нашыя адносіны да Езуса Хрыста, нашыя адносіны да нашай веры. Няхай Ён нам благаслаўляе, няхай Ён нас асвячае, няхай гэты свет схіліць свае головы перад ім, бо, як Христос сказаў, Ён быў найбольшым з народжаных ад жанчынаў. Гэта анёл. Поэтому няхай Ян Хрысціцель заступаецца за нас, заступаецца за наш горад, за нашыя столбцы, заступаецца за нашыя сем'і, заступаецца за кожнага з нас. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі,
Да Бога, який об'явив свою милосердність, посилаючи Яна Хрестителя, як попередника своего Сына, узнесем наши покорные молитвы. Молимся за святый костел, кабы он закликал усіх людей да навертания и покаяния Тебе просим. Молимся за святого Отца, кабы он нестомно обвещал свету Божие правды Тебе просим. Вислухай нас. Молимся за габрейский народ, кабы он здолел распознать у Христе Збавцу свету Тебе просим. Молимся об моцной вере для молоді, кабы она завсёды выбирала добро и знаходила радость у сустрэчы с Христом Тебе просим. Молимся за переследованных христианов, кабы они атрымали от Бога потребные ласки и заховали веру Тебе просим. Молимся за супокой у сённяшнім свете, у неспокойным свете, особливо там, где сёння ідзе война, за наших суседзяў молимся. Просим Бога ласки и милосердности за нашу батьківщину, каб был супокой у нас. Нехай Пан Бог нам благословить и допоможе нам вытрывать усялякие выпробования. Тебе просим. Прошу Бога за всех несправедливо осудженных. Тебе просим. Молюся за всіх ахвярадаўцаў будаўніцтва нашага касцёла, за ўсе працы, якія вядуцца пры нашым касцёле і ў стверджні таксама. Молюся за, каб Пан Бог благословіў нам ва ўсім. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы добра падрыхтавалі свае сэрца за сустрэчы з Христом у святой камуніі. Тебе просим. Боже, выслухай молитвы Твоего костела и учини, каб ён сведчыў у свете об Твоей присутности и любови до всех людей. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Сідайте. Хочем жить поводле слов Твоих. Мистербимый пыл мизерным марный, темры пестями блукаем, шлях нам освети. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам для Тебе прийти. Хочем быть с Тобою небе красом, Твою величи могутность вечно как хвалить. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук моїх. Славлення і хвалу. Небесный Отче, мы приносим на Твой алтарь ахвярные дары, вшановуючи народження Яна Хрестителя, і які предказав я ввести у Христе Збавцу світу, який живе і володарить, на веки вечные. Амен. Пан з вами, І з духом Твоїм. у гору серці. Основалась і бих до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Однако та і справедлива. За
правды годно это и справедливо, слушно и збагавенно. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складали подяку. Пане святы Ойче всемогутный, вечный Божа, праз Христа Пана нашего, мы прославляем Твою величь, якую Ты з'явив у Яне Христителю, найбольшим сярод народжаних, ад жанчини. Ти його вибрав і святів, каб ён подрихтував дорогу Христу. І Ян jeszcze зува в лоні маці, узрадувався присутності збавці, а його народження принесла радость многим. І он один из усіх пророков показав людям ягньо, того, хто бере на себе грахи свету. Я нахрестив того, хто установив сакрамент хресту, водою, якая праз гэта атрымала моц освячення, а проливши власную кров, дав найпригожейшее свідчення об Христе. Тому за анgelами и в небе мы прославляем Тебе на земле, разом с ними скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действенной мощью Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, каб от усходу солнца до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти мощью Духа Твоего эти дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Христос. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, і чакаючы другого прыцця з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру.
Узглянь, просим на дар Твоего костела, и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить с нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Яном Хрестителем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра наша поєднання принесе усьому світу супокой і збавлення. Будь ласкавим оцевать у віри і любові костел Твой, який пілігримує на землі со слугою Твоїм папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер. И усіх, хто в ласці Твоей дышал с этого свету, милостиво прими володарство Твое. Где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашого, праз якого дорваєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи избавенные заповеди, Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, я дарить его супокоем и едностью, який живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його досягнути життя вічного. Baranku Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Baranku Божий, який береш на себе грехи світу,
ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пані, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Дякуючи сердечної милосердності нашого Бога, навідав нас у сход з вишені. Проділая хвала, могутність добриня, владара, що створив сусвіт, принизившийся ти, і остался для всіх нас, такий малий, як хвостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто нам всего ся питает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Молимся. Усемогутний Боже, у свято народження святого Яна Хрестителя, Ти умацовав нас на гостині небесного ягняці і наповнив святого і радостю. Ученикам ми все глибей спознавали, що Христос, якого Ян предказав, з'являється криницею нашого дродження, який живе і володарить на віки вічні. Амин. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска, скинь у пекло сатану і інших злих духів, які нас сідайте. Поважані,
наступныя на гэтым тыдні наступным чынам. 28 чацвер серада, з чэрвеня серада ўспамін святого Ірынея, біскупа і мучаніка. Увечары ўжо вігілія ўрачыстасці святого Пятра і Паўла апосталаў, 29-га ўрачыстасць святых Пятра і Паўла апосталаў. Святая мша ў гэты дзень наступным чынам у нас ёсць касцёл пад вызваннем святых апосталаў Петра і Паўла ў Новым Свержні. У Столбцах будзе ў 9 часоў раніцы, святая мша ў Свержні будзе ў 18:00 і ў 19:30 будзе ў Столбцах, у 19:30. Чаму? Бо якраз там я запрошаны на мерапрыемства у нунцыятуру з нагоды гэтага свята, гэта ж чытаецца свята папы, і поэтому так, ксёндз Дмітрий останется один, дякую, што хоць есть ксёндз Дмітрий, што можа астацца. 1 числа у нас Буцлаўскі фэст, 1 ліпеня, субота. У нас сфармавалася пілігрымка на, здаецца, адзін аўтобус назбіралі ўжо ёсць там троху. Поэтому з гэтай нагоды у суботу наступную з рана святой мшы тут не будзе ў касцёле, усе святары будуць таксама на Буцлаўскім фэсце. І будзе святая мша толькі 19 гадзіне вечара тут у касцёле. У суботу. У нядзелю будзе 2 числа, як заўсёды. Далей, на наступнай нядзелі яшчэ будзе 12-й. Паглядзім, як будзе ў нас справы ісці з касцёлам у Свержні. Но мне выдаецца, ўжо там распачнем набажэнства ў касцёле, там ужо ўсё зроблена. Засталося толькі там невялікія справы дакончыць. Як все зроблена, там яшчэ працы, але такая асноўная праца, брудная праца зроблена. Поэтому з гэтай нагоды, калі ёсць такая магчымасць у каго прыйсці на уборку касцёла ў Новым Свержні ў панядзелак на 18 гадзін, я думаю, там на 2-3 часа, цяпер дзень вялікі, мы можам зрабіць там шмат, не закончым за панядзелак, но зробім мы тады яшчэ далей, будзем працаваць у іншыя дні, але там трэба вычысціць увесь пыл абсалютна у касцёле, што ёсць. Я хочу выказаць шчырую удзячнасць за ахвяраванне на будаўніцтва касцёла усім і таксама асаблівым чынам жанчынам, якія лічаць сваім абавязкам навядзенне чысціні і прыгажосці ў касцёла, праполку газонаў. Дзякую за пашыў стужак для аздаблення касцёла нашай парафіі Швадцы Жанне Валацько, за ахвяраванне квітак для ўпрыгажэння алтара Наталі Кузьміч, за добра расстаўленыя шафы і сабраныя палаткі мужчынам, за смачны мёд Аліне Халявінскай, сям'і Макась, усім, хто пёк бліны, прыбіраў стол для гасцей, усім удзельнікаў свята ў минулую нядзелю. Я шчыра дзякую. Таксама нашим спевакам шчыра дзякую усім, хто стараўся і упрыгожваў нашыя спевы, нашай урачыстасці сваімі спевамі. Это вялікае, гаворыць, хто спявае 2 разы моліцца. Поэтому дзякую усім, хто стараўся пра прошлую урачыстасць. Я ад сабе шчыра дзякую, ад сябе асабіста, бо эта урачыстасць складалася з 2 цифраў, з нашага давіны пачатку будаўніцтва нашага касцёла, існавання нашай парафіі, можам так назваць, але таксама 30-годдзе майго святарскага пасведчання. Сёння горад адзначае 430 год існавання свайго Столбцы. Бачым, з гэтых 400 год нашай парафіі. Гэта не значыць, што вось толькі 400 год назад з'явілася наша парафія. Наша парафія была раней, уже монахі раней тут працавалі у Кавалеўшчыне, тут, дзе задвор'е вёска. Уже яны тут развівалі сваю дзейнасць. Яшчэ да гэтага, нават да існавання, можам сказаць, Столбцы. А яшчэ Новы Свержань, дзе касцёл збудаваны яшчэ старэйшы за Столбцы нават. А там яшчэ раней існавала тоже каталіцкае жыццё. Мы бачым, што вось існаванне
Могуць гаварыць рознае там, але мы ведаем, што існаванне нашага веравызнання рымска-каталіцкага тут было заўсёды. Як бы не ўменшалі, што бы з намі не рабілі, але яно было заўсёды, дарагія браты і сёстры. Заўсёды. Законамі ніякімі ніхто не можа ўстанавіць, калі хто быў. Бо зараз ёсць такая тэндэнцыя, і заўсёды была такая тэндэнцыя. Гэтыя малодшыя, гэтыя старэйшыя. Было заўсёды, дарагія браты і сёстры. Як і вера ў Езуса Хрыста ад 2000 год, так і каталіцкае вызнанне было ад 2000 год. Ну, можа, не на гэтай зямлі, але ў свеце. Вельмі запрашаем на працу ў Ларок. Ахвяруйце адзін дзень з 5 для касцёла. Трэба, каб касцёл быў адчынены, каб зайсці ў яго можна было ў любы час на працягу дня. Вось, дзякуй паняні, сёння цэлы дзень было, правда, сёння ў нас тут шухер быў, які так у касцёле цэлы дзень. То шлюбы, то похараны. Добра, ксяндзу тут палаткі паставілі, есці дадому не трэба было хадзіць. Поэтому выскочил там шашлыка, якого купил и назад. Это так близко под боком все было. Вот. Поэтому костел, як приемно, знаете, люди ходят, костел открытый, заходят, так цікавятся. Ну, вось, і дзеля гэтага касцёл існуе. Я быў бы вельмі ўдзячны, калі хто б яшчэ б знайшоўся, каб быць у Ларку, і такім чынам мы маглі вось это все, кажуць, развіваць нас. Нашу дзейнасць. У Ларку ёсць малітоўнік Ойча наш. Ёсць таксама новы запавет па зніжаных цэнах, іншая каталіцкая літаратура, калі ласка, можна набываць. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благословіць Бог усемагутны Отец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Христа. Зараз помолимся пра заступніцтва нашага айца Фабіяна. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слово Твое і удзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа Пана нашага. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была Цяпер і заўсёды і на векі вечныя. у імя Отца і Сина і Духа Святого. Амен. Ну, яшчэ хочу так нашим вам сказать, что перед уваходом у нас, вы бачите, який пригожий образ Матки Божией. Ён освенчанный бискупом у прошлую неделю. Поэтому не забывайте, как проходите около костела, сказать хоть «Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою». Хотя бы столько так. Ну, а як зможете до конца эту молитву прочитать, так совсем цудовно будет.